Ось такие сцяги упрыгожваюць зараз многія балконы у горадзе Мінску. Ну вось такія таксама сустракаюцца. А гэта ўжо свежы лозунг. На гэтай трансфарматарнай падстанцыі, дзе раней малявалі камень, ножніцы, сардэчка, ужо інфармацыя прысвечаная Раману Бандарэнкі, які трагічна загінуў 12 лістапада. Яго апошняй фразай было у дваровым чаце «Я выходжу». Ось такія стужачкі вешаюць на дрэвах нярэдка в апошнія дні. А гэта ўжо вайна лозунгаў. Вось так заціраюць на стенках лозунгі у многіх дварах. Вось яшчэ адзін дзяржаўны сцяг над студэнцкім інтэрнатам. Вось сцяг дзяржаўны над 19-й дзяржаўнай паліклінікай горада Мінска. Гэта дарослая паліклініка. Магчыма, хтосьці бачыць ужо і над дзіцячай паліклінікай тое ж самае. Вось, гэта ўжо будынак дзіцячай з тым жа нумарам. Магчыма, бачна, што і над ёй вісіць дзяржаўны сцяг, які скруціўся. А там далей, як мы бачым, ідзе дзяржаўная аптэка нумар 17. І над яе ўваходам таксама вісіць дзяржаўны чырвона-зялёны сцяг, які таксама нейкім чынам скруціўся. А вось гэта далей ідзе інстытут сучасных ведаў, які таксама прыватны інстытут, упрыгожаны чырвона-зялёным сцягам ужо з верасня. Дарэчы, гэта быў першы інстытут камерцыйны альбо гаспадарча-разліковы, які быў заснаваны яшчэ пры наяўнасці СССР. Вось гэтае кароткае назіранне у розных месцах у розны час за апошнія, можа, пару месяцаў я зрабіў, каб звярнуць увагу на некаторыя нюансы пратэстаў у Беларусі. Ну, многія, не ўсе, але многія ведаюць пра маршы, якія праходзяць кожную нядзелю, многія суботы, многія панядзелкі. Многія ведаюць пра тое, што часам акцыі пратэсту сканчаюцца рэзінавымі кулямі і светлашумавымі гранатамі, масавымі арыштамі, у тым ліку затрыманнем людзей, якія нейкім чынам даказваюць, што яны не маюць дачынення да пратэстаў. Многія ведаюць пра кібервайну, дзе адны людзі знішчаюць альбо псуюць дзяржаўныя сайты, другія людзі спрабуюць атакаваць апазіцыйныя сайты, ну а таксама выкрыццё пэўных тэлеграм-каналаў, якія заклікаюць да рэвалюцыйнай барацьбы. Далей, многія ведаюць, напэўна, пра тое, што ў Беларусі ёсць нават выпадкі тэрарызму ці злоснага хуліганства, калі падпальваюць міліцэйскія машыны, у тым ліку прыватныя машыны, якія належаць міліцыянерам, кідаюць кактэйлі молатаў РУВД, РУС, прабачце, ці там проста падобныя рэчы робяць. Але не так многія ведаюць вось пра гэтую вайну сцягаў і лозунгаў. Ну, напэўна, ведаюць, што там людзі вывешваюць сцягі на балконе, потым прыходзяць камунальшчыкі, спрабуюць іх зняць з дапамогай спецтэхнікі. Нярэдка замест камунальшчыкаў гэта робяць супрацоўнікі міліцыі. Але вось тое, што я назіраў, ідзе такая не проста спроба здымаць бел-чырвона-белыя сцягі, але і спроба змагацца з гэтым паўсюль. Напрыклад,
як мы заўважылі, многія дзяржаўныя прадпрыемствы, установы адукацыі зараз маюць на сваіх будынках дзяржаўныя чырвона-зялёныя сцягі. Нягледзячы на тое, што пратэстоўцы таксама выкарыстоўваюцца чырвона-зялёнымі сцягамі падчас акцый пратэсту. Таксама вось як нейкі адказ на тое, што вось вы вешаеце свае сцягі пратэсныя, а мы вешаем свае сцягі паўсюль. Гэта паўсюль раней рабілася толькі на вялікія святы. Зараз на вялікія святы, накшталт Дзень горада, вось у верасні, Дзень кастрычніцкай рэвалюцыі 7 лістапада. Зараз вось адзначаюць гэта не сцягамі паўсюль, а сцягамі менавіта на ліхтарных слупах уздоўж буйных вуліц і праспектаў горада Мінска. А менавіта на дзяржаўных прадпрыемствах многіх і практычна на ўсіх установах адукацыі, незалежна ад формы ўласнасці, вешаюць сцягі, якія вісяць пастаянна і ў дождж, і ў снег. І вось яны з пачатку верасня, дзесьці ў першых днях верасня я стаў гэта заўважаць, яны так і вісяць, як адказ на тое, што людзі вешаюць чырвона-белыя сцягі ў розных месцах і ў розных формах, як мы бачым. Яшчэ адзін момант, гэта вайна лозунгаў. Адны людзі пішуць на сцяне «Жыве Беларусь», нехта прыходзіць і перамалёўвае «За Беларусь», альбо нехта намаляваў чырвона-белы сцяг, яму падмалёўваюць там зялёную стужку, каб перарабіць у чырвона-зялёны сцяг. Вось такія дзіцячыя, на першы погляд, войны ідуць у дварах. І нярэдка гэта можа нават прымаць форму таго, што хтосьці можа камусьці намаляваць пратэсны сімвал альбо лозунг на машыне, проста каб чалавек патрапіў у праблему. У некаторых сітуацыях нават такія падлянкі робяць. Яшчэ, што можна заўважыць, вось тое, што камунальшчыкі, якія ніколі асабліва не змагаліся з мацернымі лозунгамі, яны ніколі не сціралі пенісы на сценах ці падобныя рэчы. Яны адчайна змагаюцца з палітычнымі лозунгамі. Як я паказаў, вось проста уродлівыя квадраты іншага колеру на сцяне альбо на асфальце – гэта норма, каб замаляваць нейкі пратэсны лозунг альбо чырвона-белы сцяг. Вось такія назіранні такой ціхай паддыванковай барацьбы я заўважыў за верасень, кастрычнік і лістапад 2020 года. Прабачце, калі ласка, за якасць усіх гэтых відэа. Зараз у Беларусі рабіць відэаблогі, тым больш на такія тэмы, хоць я на іх звяртаю ўвагу перш-наперш як гісторык, я нічога не кажу, што гэта добра ці дрэнна. Я гэта пакідаю на сумленне чытачоў, як яны гэта будуць самі ацэньваць, гледачоў, прабачце. Вось. Але нават зняць такое відэа зараз даволі рызыкоўная справа. Усім добрага дня, спадзяюся, што усім вам будзе добра.